Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, мяне завуць Александр, я з'яўляюсь капітанам гэтай цудоўнай каманды. Усіх нас аб'ядноўваюць медыйныя прасторы, мы калегі і з задавальненнем прымаем удзел у гэтай віктарыне «Веды ў Кубе». Ну а я з хваляваннем і з задавальненнем спяшу пазнаёміць вас з нашай камандай. Итак, Алена, Ганна, Сергей і Наталья. І я спадзяюся, гэта гульня будзе вельмі цікавая. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Колькі галосных літар у беларускай мове? Подставьте лічебник 200 у форму местного склону. И, ды, альбо. Частину мовы назовите. У якой вобласці Беларусі знаходзіцца найбольш старажытная стаянка чалавека? Назовите дату вызвалення Мінска падчас Вялікай Айчыннай вайны. У якім абласным цэнтры Беларусі з'явілася першая ў рэспубліцы дзіцячая чыгунка? Ад прадзедаў спакон вякоў. Менавіта так пачынаецца знакаміты верш Янкі Купалы. Назву ўспомніце? Капусныя вечарыны нашы продкі рабілі ў гэты месяц года. Невялікі драўляны або плецены ложак, у якім калыхалі дзіця, люлька, зыбка. Як яшчэ яго называлі нашы продкі? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Слово «страха» в форме давального склону одиночного лику пишется так. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Наталья, я выбираю категорию «Мова» и гулять буду по лику 3. Я, Алена, выбираю категорию «История» и гулять хочу 2. Мяне зовут Ганна, мне засталася категорія «Культура» і я пачну гульню.
Ганна накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні, а астатнія гульцы застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта адзін з бонусаў для фіналістаў. Ганначка, вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Скажыце, калі ласка, вось калі вы ўдзельнічалі ў папярэдняй гульні, было адчуванне, што вы абавязкова апынецеся ў гэтай студыі? Не, адчування такого не было, я вельмі хвалявалася, і нават зараз, мабыць, і не помню, як я ціскала і набірала адказы, бо гэта было ў такім стрэсе, но я вельмі рада, што я тут апынулася і спадзяюся, што гульня будзе цікавая. Мы пастараемся яе зрабіць такой. Пра вас я ведаю толькі тое, што вы вельмі творчы чалавек. Колькі слоў пра сябе раскажыце? Ну, так, спадзяюся, што я творчая, працую на радыо, вельмі гаварлівая, трындычыха некаторыя мяне завуць. Вось, таксама цікаўлюся фатаграфіяй, гэта таксама мой другі накірунак дзейнасці, а яшчэ ў мяне ёсць 3 дзетак, маці я такая вось. Колькі старэйшаму, колькі малодшаму? Старэйшаму сыну 12 год, Лёнечка мой, і 2 дзяўчынкі. Сярэдняй Лідзі 7 гадоў, а малодшай Зоі 3. І я ўпэўнена, яны зараз перажываюць за вас. Ганна, яшчэ одно пытанне. Як вы ўсё паспяваеце? Бо працаваць на радыё, займацца фатаграфіяй, глядзець сям'ю і 3 дзетак, ну муж, вядома, дапамагае. О, муж мяне вельмі шыкарны, ён таксама разнастайны і займаецца рознымі справамі і да таго ж выратавальнік. Вось, і вельмі дапамагае і з дзеткамі, і старэйшая моя Сонейка таксама стараецца і падтрымлівае маці ва ўсім. Вы, вядома, будзеце адчуваць іх падтрымку. У вас яшчэ ёсць падтрымка. Гэта дапамога вашай каманды. Калі вы захочаце пачуць іх адказ, вы зможаце да іх звярнуцца. Памятайце, у вас ёсць падказка «Дапамога каманды». Дзякуй. Аднак я баюся да іх. Ну не то, што звяртацца, я хачу паспрабаваць сама. Ну што ж, гэта ваше рашэнне. Ну што, пачнём? Пачнем. Ваша катэгорыя культура, памятаеце? Да. Ну і першае ваше пытанне. Імя якога беларускага паэта не з'яўляецца літаратурным псеўданімам? І варыянты адказаў. Максім Танк, Якуб Колас і Ніл Гілевіч. Якуб Колас... не. Якуб Колас – гэта псевданім, на вашу Да, думку? гэта псевданім. Мне здаецца, што гэта псевданім. Максім Танк, не памятаю. Ну, Ніл, рэдкае імя. А Гілевіч – распаўсюджанае прозвішча. Хай будзе Ніл Гілевіч. Менавіта гэта імя і прозвішча не з'яўляецца літаратурным псевданімам. Да. Яўген Скурко – гэта сапраўднае імя і прозвішча Максіма Танка. Ніл Гілевіч – гэта правільны адказ. Віншую вас. Дзякуй. Ну, адразу другое пытанне. Якога памеру на прастольны крыж Еўфрасіні Полацкай шэдэўр злотніцтва часоў сярэднявечча? І 3 варыянты. Прыкладна 52 сантыметры, прыкладна 32 сантыметры, ці прыкладна 12 сантыметраў. Я нават памятаю, што яго рабіў Лазар Бокша. Так. Вось. Точно не 12 сантыметраў, ён не маленькі, ён дастатачна вялікі. І мне здаецца, мы нават яго копію бачылі, бо арыгінал да нас не дайшоў. Я думаю, што гэта хутчэй за ўсё 52 сантыметры. Дарэчы, Лазарам Бокшам ён быў зроблены ў 1161 годзе і быў згублены падчас Другой сусветнай вайны. І сапраўды, ён не маленькі, ён не 12 сантыметраў. Яго памер і не 32 сантыметры. Вы правільна адказалі, 52 сантыметры. Наступнае пытанне гатовы? Які месяц нашы продкі называлі лістабой, хлебнік і месяц кахання? Варыянты такія: жнівень, верасень і кастрычнік.
Жнівень. Жнівень – гэта месяц збора хлебу. Мабыць, гэта і жнівень. Але ж верасень – гэта месяц, калі пачынаюць ападаць першыя лісты. Кастрычнік, там, канешне, Пакроў. Зараз на Пакроў прынята ладзіць вяселле. Маё вяселле на Пакроў. О, Да. па народных традыцыях, Да, дарэчы. вось. Аднак мне здаецца, што, магчыма, раней больш актуальны быў у гэтым плане менавіта верасень. Вы ўсё правільна гаварылі. Але давайте згадаем, ці маглі ладзіць вяселле сем'і, калі не ўбраны ўраджай. І вось Пакроў гэта была тая дата, пасля якой і на якую дазвалялася жаніцца месяц кахання. Ён жа лістабой і ён жа хлебнік. Весь ураджай прыбраны і можна ўжо есці, спрабаваць смачная. Невялічкая памылачка. Правільны адказ – кастрычнік. Ганначка, усё будзе добра. Наступнае пытанне такое. Ля вытокаў якога літаратурнага часопіса стаялі Якуб Колас і Янка Купала? І варыянты адказаў: полымя, бярозка і маладосць. Я не памятаю наогул. Ну, нешта мне здаецца, што гэта полымя. Вось нават разважаць не буду, хай будзе полымя. Янка Купала, Якуб Колас, яны больш той фармацыі, яны заклікалі да нейкіх змяненняў, і вось таму полымя менавіта. Вы на назвы Да, арыентуецеся? я на назвы. Ну што ж, давайте паслухаем, ці правільны вы адказ далі: полымя. Гэта правільны адказ. Якуб Колас і Янка Купала стаялі ля вытокаў літаратурнага часопіса «Полымя». Наступнае пытанне, 5-е па ліку. Увага. Малюнак якога беларускага танца нагадвае геаметрычны арнамент? Варыянты: лявоніха, крыжачок і таўкачыкі. Лявоніха, мне здаецца, што ўсё ж не, і да геаметрычнасці больш крыжачок па назве падыходзіць. На таўкачыкі нават не ведаю, як ён выглядае. Хай будзе крыжачок. Добра, я зразумела ваш адказ. Гэты танец выконваецца любой колькасцю пар у даволі хуткім тэмпе. І яго малюнак даволі мудрагелісты і складаны, і нагадвае геаметрычны арнамент. Гэта крыжачок. Ганна, засталося ўсяго одно пытанне. Усяго одно пытанне. Увага. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Прозвішча аўтара гэтага выказвання назавіце. І варыянты: Францыск Скарына, Францішак Багушевіч і цётка Алаіза Пашкевіч. Пра Францішка Багушевіча і Алаізу Пашкевіч я ўжо памятаю вельмі мала. Ці мог сказаць такое Скарына? Я думаю, мог. Ну, я думаю, мабыць, ён усё ж такі быў разумны чалавек, і такі настаўленне папярэднім пакаленням, каб не трацілі гэтую нашу мову. Гэта такое слово нашчадкам. Да. Францыск Скарына. Да. У прадмове да свайго зборніка «Дудка беларуская» так пісаў Францішак Багушевіч. Гэта правільны адказ. Францыск Скарына – адказ памылковы. Ганначка, вы зарабілі 40 балаў. Яны ўжо ў вашай скарбонцы. Можаце частку гэтых балаў альбо усе паставіць на кон і павялічыць суму сваю. Я вам задам одно пытанне, яно будзе з іншай катэгорыі і не будзе мець варыянтаў адказаў. І калі вы адкажаце правільна, то гэтая сума прыплюсуецца да вашых 40 балаў. Калі неправільна, са знакам мінус вынік будзе. Скажыце, калі ласка, вось у вас ёсць 40 балаў. Вы гатовы на кон паставіць свае балы? Палову. Палову толькі. Да. Значыць, колькі ставіце? 20.
20 балаў ставіць Ганна. Ну, добра. Гатовы? Да. Я нясу, ты нясеш, ён нясе, яны нясуць. А вы што робіце? Я нясу, ты нясеш, ён нясе, яны нясуць, а вы нясеце. Не, носіце. Толькі так і не інакш. Ну, мабыць, Я нясу, ты нясеш, ён нясе, яны нясуць. мы нясем, а вы А нясеце. Нясеце. А вы несяце. Ці несяцё. Вось гэта правільны адказ. Ганначка, у вашай скарбонцы зараз 20. усяго 20 балаў. Але вы маеце права спаборнічаць з тымі, хто яшчэ з'явіцца ў гэтай студыі. Вы ж не ведаеце, як згуляюць яны. На гэтай пляцоўцы ўсе мы вучымся, і я вучуся разам з вамі. Тут не сорамна памыляцца, тут радасна вучыцца. Таму захоўвайце ў сабе гэтыя станоўчыя эмоцыі. Дзякуй вам вялікі, І вам вы дзякуй. малайчынка. Дзякуй. Алена, вы з каманды вельмі творчых людзей. Менавіта так ахарактарызаваў усіх гульцоў ваш капітан. Мне вельмі прыемна, я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Вы, дарэчы, сачылі за гульнёй Ганны? Да, вельмі уважліва сачылі, жадалі ёй поспеху. Ну, яна ваша суперніца. Гэта вас не палохае? Ні ў коім разе. У вас катэгорыя Гісторыя. гісторыя. Вы выбіралі паміж культурай і гісторыяй. Выбралі менавіта гэтую катэгорыю. А чаму? Скажу так, што ўсе катэгорыі вельмі складаныя і вельмі цікавыя. Ну, складаныя былі б, калі б тут была фізіка і матэматыка. А культура, гісторыя і мова – гэта тое, да чаго кожны з нас дакранаецца амаль кожны дзень. Адкрыю вам тайну, Алена. Я вельмі хацела папасць у катэгорыю мова. Але ж не хапіла балаў. Аленачка, я вам нагадваю, што акрамя тых пытанняў, якія ў мяне назапашаны, у вас ёсць падказка. Падказка – гэта дапамога вашай каманды. Такім чынам, Алена, гісторыя і першае пытанне. У якім беларускім горадзе ўзнікла першая мануфактура па вырабе слуцкіх паясоў? І 3 варыянты адказаў. Мір, Слуцк і Нясвіж. Нейкі час назад мы былі на экскурсіях у Мірскім замку, а таксама у Нясвіжскім. Я добра памятаю, як мы з інтарэсам разглядалі паясы, якія зараз там знаходзяцца у экспазіцыі. Як я прыгадваю, гэта было ў Нясвіжы. Слуцкія ткачыхі. Ёсць вельмі вядомы верш Максіма Богдановича. Так, але ж вось у Нясвіжы мы узналі, што ткачыхі былі не зусім ткачыхамі, а былі ткачамі. Так. Гэта мужчыны былі. Гэта былі людзі, якія знаходзіліся толькі ў замку і не мелі магчымасці выйсці за граніцы. А слуцкія ткачыхі – гэта нейкі такі паэтычны вобраз. Таму я ўсё ж такі адкажу Нясвіж. Я прыняла ваш адказ. Нягледзячы на назву, першая мануфактура па вырабе слуцкіх паясоў сапраўды знаходзілася ў Нясвіжы. Правільны адказ – Нясвіж. Віншую вас. Я задаволена. Цудоўна. Наступнае пытанне. Прыгадайце, калі ласка, гады жыцця асветніка зямлі беларускай Францыска Скарыны. Такія варыянты. 1102-1173, 1490-1551 і яшчэ адзін варыянт 1530-1593. Алена, вы памятаеце, што калі вам будзе занадта складана ці цяжка, вы можаце звярнуцца да дапамогі каманды. Памятаю. Паспрабую паразважаць. Асветнік
Зямлі Яго беларускай. імя носіць наш універсітэт. Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны, так. Напэўна, я другі варыянт. Другі варыянт. Гады, Так. агучце, калі ласка. 1490-1551. Шматбаковая дзейнасць Францыска Скарыны спрыяла разгортванню эпохі адраджэння у Беларусі. Ну, цяпер вы ведаеце, што ваш адказ правільны. Наступнае пытанне. У якім беларускім горадзе падчас Першай сусветнай вайны знаходзілася стаўка вярхоўнага галоўнакамандуючага і жыў сам Мікалай II? І варыянты. Гэта Мінск, гэта Віцебск, гэта Магілёў. Калі ласка. Гэта я знаю, ведаю. Магілёў. Напрыканцы мінулага года мы былі ў Магілёве і бачылі будынак, у якім знаходзілася стаўка. Ну што вам сказаць? Менавіта ў Магілёў з Баранавічаў у жніўні 1915 года была пераведзена стаўка вярхоўнага галоўнакамандуючага, дзе яна размяшчалася да лютага 1918 года. Гэта было ў Магілёве. Правільны адказ. Добра. Алена, як вам падаецца, добра ідзеце? Не ведаю, пабачым. Тады пераходзім да наступнага пытання. Скажыце, калі ласка, у якім стагоддзі адбылася Грунвальдская бітва? Тры варыянты. 13 стагоддзе, 15 і 17 стагоддзе. Гэта было вельмі даўно. Я мяркую, што гэта ў 13 стагоддзе. Гэта яшчэ разважанне ці ўжо адказ? Ну, адказ. 13 стагоддзе. Так. Разгром крыжакоў пад Грунвальдам спрыяў таму, што на працягу наступных 500 гадоў германскія войскі не нападалі на беларускія землі. Грунвальдская бітва адбылася 15 ліпеня 1410 года. Памылачка. Памылачка. Правільны адказ – 15 стагоддзе. І наступнае пытанне для вас. 5. Які абласны цэнтр БССР быў вызвалены ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў другім па ліку пасля Гомеля? Магілёў, Мазыр ці Брэст? Так. Першым быў вызвалены раённы цэнтр Камарын Гомельскай вобласці. Вы так добра ведаеце Гомель гісторыю быў роднай вызвалены у 26 лістападзе 43-го года. Я ведаю, што Брэст быў вызвалены апошнім з абласных цэнтраў. А вось Магілёў ці Мазыр? Якім будзе ваш адказ? Мазыр. 14 студзеня 1944 года падчас Калінкавіцка-Мазырскай аперацыі быў вызвалены тагачасны цэнтр Палескай вобласці. І гэта быў Мазыр. Ваш адказ правільны. Добра. Малайчына, апошняе пытанне, Алена. На фота зараз перад вамі гербы абласных цэнтраў Беларусі. Пад якой лічбай герб Гродна? Ну, рысь, гэта Гомель. А Гродна? Гродна, Гародня. Нават старую назву згадалі. Малайчына. Нешта мне здаецца, што гэта першы варыянт. А можа падказку? Так. Шаноўная студыя, вы нас бачыце, вы нас чуеце? Бачым, чуем, так, прывітанне. Цудоўна. Алена просіць дапамагчы ёй. Пытанне. На фота гербы абласных цэнтраў Беларусі. Калі ласка, падскажыце, пад якой лічбай герб Гродна?
Дзякуй вам, шаноўныя, дзякуй вам за ваши варыянты. Алена, што ў нас атрымалася? За другі варыянт 3 чалавекі і 1 ваш сябр за трэці варыянт. А моя думка была, што першы варыянт. Нешта трэба выбраць. Напэўна, я ўсё ж такі згаджуся з сабою. Першы варыянт. Першы варыянт. Сімвалам гэтага горада алень святога Губерта з залатым крыжам паміж рагоў, што павінна было сімвалізаваць пладавітасць мясцовых лясоў. І вашы сябры былі правы. Другі варыянт пад лічбай 2. Нельга быць такой самаўпэўненай. Мабыць. Пад лічбай 2 герб Гродна. Гэта правільны адказ. Алена, у вас 40 балаў. Столькі ж балаў спачатку набрала і Ганначка. Да. І вось вы можаце гэтыя свае 40 балаў павялічыць ці паменшыць. Што трэба? Трэба адказаць на дадатковае пытанне, якое не адносіцца да вашай катэгорыі, і гэтае пытанне не будзе мець варыянтаў адказаў. Якой будзе ваша стаўка? Паспрабуем. Стаўка, хай будзе 20. 20 балаў на кон. Алена, і пытанне ваша, дадатковае пытанне. У якім месяцы у Беларусі адзначаецца Дзень беларускага кіно? Напэўна, у лістападзе. Гэта вы разважаеце? Ці ўжо даеце адказ? Хай будзе ў лістападзе. Гэта ёсць такі кінафестываль, лістапад. І для дзіцячых фільмаў лістападзік. Прафесійнае свята рэспубліканскіх кінематаграфістаў было ўведзена указам прэзідэнта ў 1994 годзе. 17 снежня. У Беларусі адзначаецца Дзень беларускага кіно. Правільны адказ – снежань. Селяві. Алена, так, у вас 20 балаў. Дзякуй вам вялікі за гульню. Наталья, урэшце рэшт вы дачакаліся сваёй чаргі. Вы, дарэчы, не пашкадавалі, што выбралі трэцяй па ліку гуляць? Вы ведаеце, Лена, так, я пашкадавала. Прабачце, вы выпусцілі ўсю пару там, у той студыі? Не, засталося крышачку. Імпэт застаўся. Крышачка яшчэ засталася, так. Якая мэта ваша? Я набяру усяго 30 і ўсіх перамагу. Ваша катэгорыя мова. Так. І вы памятаеце, што ў вас ёсць падказка залы? Так. Я не ведаю, я там была у той зале. Так. Дык я бы да іх не звярталася. Чаму? Бо яны не хочуць, каб я іх перамагла. Так? Ага. І яны могуць мне спецыяльна падказваць неправільна. Наталья, думаеце пра добрае. Гэта першае. І, то бок, вы не давяраеце аўдыторыі? Усё роўна, хтосьці хоча таксама гэты падарунак, як і я. Все ж таки давайте культывировать добрые станоўчыя эмоцыі і стасункі. Давайте. Гульня ёсць гульня. Пачынаем. Першае пытанне. Прыцягніце прымаўку. Справа майстра і варыянты. Спорыцца, баіцца, славіцца. Я, пэўна, адкажу вельмі хутка. Я ведаю гэты адказ. Гэта будзе баіцца. Б. Справа майстра баіцца. Справа майстра баіцца. Так. Гэта правільны адказ. Вы самі гэта добра ведалі. Так. Ну што ж, другое пытанне, магчыма, яно падасца вам больш складаным. Рабочыя, якія ў даўнія гады працавалі на гуце, выраблялі гэты матэрыял. І варыянты адказаў. Шкло, метал і папера. Вось тут бы я, канешне, не гледзячы на тое, што засумлявалася у дапамозе залы, я бы, пэўна, звярнулася да дапамогі залы. Я ж магу, так? Вядома, вы ж не казалі, што не-не-не, Алена, ўсё, здымайце гэтую падказку. Для кожнага гульца ў вялікай гульні ёсць падказка. Ну што ж, давайте спытаем. Давайте. Шаноўныя,
Ці гатовы вы аказаць дапамогу Наталлі? Не вельмі готовыя. Зараз. Крыху гатовыя. Малайцы. Ну а цяпер само пытанне. Рабочыя, якія працавалі ў даўнія гады на гуце, выраблялі гэты матэрыял. А які? Шкло, метал ці паперу? Я думаю, что шкло, но не знаю. Так, вы бачыце, што адказалі вашы сябры? Адзінадушнымі былі, толькі першы варыянт указалі, толькі шкло. Вы ведаеце, Алена, я таксама ў першую чаргу падумала, што гэта шкло. І сябры мяне падтрымалі, можна сказаць. Давайте скажем ім дзякуй. Давайте, сябры, дзякуй. Студыя, нашы вам вітанні, Дзякуй. найлепшыя жаданні. Я буду згодна разам са сваімі паплечнікамі і таксама адкажу, што рабочыя, якія ў даўнія гады працавалі на гуце, выраблялі менавіта шкло. Гэта правільны адказ. Дзякуй, мае дарагія сябры! Наступнае пытанне, Наталля. Цёмны і светлы. А якія гэта словы? Сінонімы, амонімы ці антонімы? Наталля, дарэчы, як даўно вы скончылі школу? Вельмі даўно. Вельмі даўно. Вельмі даўно. Я вам скажу больш. Я до 9 класа актыўна прымала ўдзел у алімпіядах па беларускай мове і літаратуры. Настаўніца мяне актыўна уцягвала ў гэты працэс, вазіла на алімпіяды, рыхтавала. Можна сказаць, менавіта гэтая настаўніца пэўна паспрыяла выбару маёй першай спецыяльнасці. Я па першай спецыяльнасці філолог беларускай, рускай мовы і літаратуры. Цёмны і светлы. Якія гэта словы? Сінонімы, амонімы, антонімы? Гэта антонімы. Антонімы, правільны адказ. Так. Малайчына Наталля, пакуль без памылак. Наступная, 4. Вызначце, калі ласка, правільнае тлумачэнне фразеалагізма «гады ў рады». Што ён абазначае? Часта, марудна, рэдка? Другой дапамогі зала ў мяне няма. Няма. Шкада, пэўна, гэта будзе рэдка. Мне так здаецца. Гады ў рады, гэта будзе рэдка. Няхай будзе так. Ну, калі б мы сказалі раз-пораз, гэта было б часта. Так. Як мокрая гарыць, гэта марудна. Вось. А гады ў рады – гэта рэдка. То есть я маладзец. Так? Малайчынка. То бок, Наталля, малайчына. Малайчынка. Дзякую. Гэта правільны адказ. Вось. Наступнае пытанне. Вы гатовы? Так. Якое слова лішняе ў гэтым радзе з пункту погляду марфалогіі? Сані, грудзі, сяляне. Вось гэта пытанне дык пытанне. Ну, мне здаецца, што з гэтых трох слоў сюды не падыходзіць сяляне. Ну, я не ведаю чаму. Ну, давайте глядзець. Слова «сані». Так. Ці ёсць форма адзіночнага ліку ў гэтага слова? Ну, няма. Напэўна, няма. Слова «грудзі». Ці мае ў беларускай мове гэтае слова форму адзіночнага ліку? У беларускай мове? У беларускай мове. Пэўна, не мае. Не мае. І слова «сяляне». Ці мае гэтае слова у беларускай мове адзіночны лік? Ну, вось селянін. Лішняе слово «сяляне». Так. Гэта правільны адказ. Я малайчына. Малайчына, Наталля. І яшчэ одно пытанне, апошняе. Выберыце назоўнік, род якога супадае ў рускай і беларускай мовах. Гусь, роспіс, качка. Так. Гусь, ён мой. Роспись, она моя в русском языке. Качка, а качка ў рускай мове. Качка? Няхай будзе агусь. Агусь. Ну, давайте праверым, паглядзім. Слово «роспіс» у рускай мове роспісь, женскі род, у беларускай мове роспіс, мужчынскі род.
не супадают. Слово «гусь». Так, В русском языке гусь он, так. у беларускай мове шэрая гусь. Слово гусь жаночага роду. Ну, у вас же тут не было шэрая. Ну, прабачце. І слово качка. Утка в рускам языке, качка у беларускай мове. Супадае род назоўнікаў. Толькі слова качка. Вось ён правільны адказ. Трэба было перакласці. Наталья, вы зарабілі 50 балаў. Можаце частку гэтых балаў альбо усе паставіць на кон. Я вам задам одно пытанне. Яно будзе з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў. Я хочу спытаць, якую суму вы паставіце на кон? Усе 50 балаў ці крыху меней? Я ж хочу перамагчы. У дзяўчат усяго па 20 балаў. Мне трэба, каб у мяне засталося 30 балаў. Так. Значыцца, я магу паставіць толькі 20 балаў на кон. Вы, як і дзяўчаты, паставіце 20 балаў на кон. Вось цяпер вы адчуваеце той момант адказны, што вы трэцяй па ліку гуляеце. Так. Вы можаце ўжо Так. ўсё ўзважыць Так. і ведаць, як далей быць. Так. Увага, пытанне. У якім беларускім горадзе нарадзілася і Еўфрасіння Полацкая, і Францыск Скарына? Варыянтаў адказу няма. Пойдзем вось па шляху найменшага супраціўлення. Еўфрасіння Полацкая, Францыск Скарына, канешне, горада няма. Можа, яны абодва нарадзіліся ў Полацку? Ён калісьці быў сталіцай полацкага княства першай беларускай дзяржавы. І менавіта ў ім нарадзілася і Еўфрасіння Полацкая, і Францыск Скарына. Вось гэта да! Дзякуй вам, Наталья, дзякуй. І вам. Што атрымалася? 50 балаў у вас было, Так. 20 балаў вы сабе яшчэ кінулі ў кішэньку ці ў Так. карбонку, і цяпер у вас 70. Вы становіцеся пераможцай. Дзякуй вам за вашы веды, малайчына. Дзякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, ну а падарунак сёння забірае Наталья. Наталья, што б вы хацелі пажадаць нашым гледачам і сваім сябрам, калегам, тыя, якія склалі такую цудоўную каманду? Дзякуй маім сябрам. Яны малайцы, яны мне сапраўды дапамаглі і падказалі правільны адказ. А гледачам я хочу сказаць, каб любілі сваю мову, шанавалі яе, каб яны на ёй размаўлялі. Гэта сапраўды цудоўна. Прыходзьце сюды і гуляйце. Калі вы ўпэўненыя ў тым, што вы ведаеце, што вы можаце, калі ласка. 3 накірункі: сістэма каардынат, мова, культура, гісторыя. Мы запрашаем, прыходзьце, гуляйце, калі ласка.